не, гэтую песню напісаў яшчэ калі быў у Беларусі. Але тут яна новы сэнс такі. Пачынаецца яна на класічным такім рыфе гурта Blink-182. Всё вельмі проста. Толькі галоўнае лічыць. Хтосьці расправіў плечы, хтосьці сканаў пакуль. Нехта з'ехаў за межа, нехта застаўся тут. Хтосьці клэшэрыў, а хтосьці заграз у журбе. Я гатую вячэру, чакаю цябе. Я проста чакаю цябе. А поўнае відео глядзі на YouTube-канале «З'ехалыя».